Белая вежа – гэта заўсёды чаканне нечаканага. Міжнародны форум открывае брастаўчанам і гостям города самые розныя напрамкі тэатральнага мастацтва. Это то мероприятие, которое, наверное, такое значимое для нашего города. Поэтому не посетить Белую вежу, наверное, невозможно. Это наши гости. Мы сегодня решили привести на ежегодный наш фестиваль, чтобы ознакомить заодно с театром и заодно посмотреть репертуар фестиваля. Ни разу не видела, честно говоря, никогда не была в этом театре, вообще в городе, в принципе, вот именно в этом месте. Поэтому, не знаю, посмотрим. Мы много чего ожидаем от этой постановки, поэтому, я думаю, будут только самые лучшие впечатления. На вялікай сцэне брэсцкага тэатра драмы другая ў гэтым сезоне пастаноўка Ярослава Федарышына, мастацкага кіраўніка і рэжысёра львоўскага тэатра «Воскресіння». Яго работы неаднойчы былі адзначаны прызамі гран-пры «Белай вежы». На адкрыццё сёлетняга фестывалю Федарышын прывёз вогненнае шоу «Карпатскі калейдаскоп». І вось цяпер «Дядька Ваня» – адзін з самых папулярных спектакляў па творы Антона Чэхава. Дакладна, чуліва і адкрыта. Так Ярослав Федарышын працуе з кожным акцёрам, таму і знайсці агульную мову з ім нескладана. Ярослав Федарышын ніколі не ставіць на першы план толькі свае разважанні. Нашаму рэжысёру заўжды важна ведаць, што адчувае акцёр, што думае ён пра ту ці іншую сітуацыю. У палітру маскоўскага сцэнічнага мастацтва свае фарбы ўнесла пацанская кампанія тэатра «Чо». У маладым калектыве, якому крыху больш за год, усе і акцёры, і рэжысёры – сябры. Іх аб'яднаныя інтарэсы і творчыя задумы ўвасобіліся ў прысвячэнні маці, якія засталіся чакаць на радзіме дзяцей, што раз'ехаліся па свеце. «Мама на ўсходзе» – гэта не класічны спектакль, а пастаноўка ў жанры сторытэлінг. Прывесці яе на вялікую сцэну было справай рызыкоўнай. Раней кварцірнік праводзілі ў маленькіх залах без сцэны, у адной прасторы з гледачом. Большая сцена, большой фестиваль. Это очень круто, очень интересно, что из этого выйдет. Выдержит ли испытание наш маленький домашний уютный квартирник большой сценой и большой аудиторией? Это очень интересно для нас. Наперадзе 4 фестывальных вечары, а значыць, ёсць мажлівасць дакрануцца да цікавага калейдаскопа з розных жанраў, форм рэжысёрскіх знаходак і экстравагантных тэатральных эксперыментаў. Діяна Мішчук, Ганна Буйкевіч, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».